Доброго ранку. Усім салют! Рада вітаць вас у нашым дабраранку. Лесік, у мяне да цябе важнае навуковае пытанне. Ого, цябе зацікавіла навука, Кася? Вельмі. І якая конкретна? Не ведаю, як дакладна яна называецца. Тая, што вывучае рэкі, азёры, моры і акіяны. Кася, гэта акіяналогія ці акіянаграфія? А чаму ти зацікавілася менавіта такой навукай, Кася? Зараз зразумееце. Толькі спачатку, Лесік, адкажы на маё пытанне. Паспрабую, Кася. Усе рэкі ўпадаюць у моры ці акіяны? Цікавае пытанне. Значыць так, невялікія рэкі ўпадаюць у буйнейшыя. Тыя у яшчэ буйнейшыя, а яны ўжо цякуць у моры. А ты не можаш адказаць проста, усе ці не ўсе? Тут адным словам не адкажаш, Кася. Рэкі могуць упадаць у моры, азёры і акіяны. Але існуюць і такія дзіўныя рэкі, якія не трапляюць у іншыя вадаёмы, а губляюцца ў пустынях. Ну мы ж не ў пустыні. Значыць, вада нашай ракі дабярэцца да мора ці акіяна? Не вельмі хутка, Кася, але абавязкова. Вось і выдатна. Тады мы сёння ж павінны адправіцца на раку. Кася, але на вуліцы холадна. Што зараз рабіць на рацэ? Як што? Адпраўляць пасланне Каму? незнаёмаму далёкаму сябру. Кася, а рака тут пры чым? Ліст можна адправіць па пошце. Не, гэта не цікава. Мы як мараплаўцы адправім пасланне ў бутэльцы. Ого, цікава ты прыдумала. Шчыра кажучы, гэта не я прыдумала. А хто? Адзін хлопчык. Я прачытала яго цікавую гісторыю. Дык падзяліся ёй з намі і з гледачамі. Калі ласка. У студзені 8гадовы хлопчык Харрысон з Англіі кінуў у мора бутэльку з пасланнем. І што я напісаў? Прывітанне, маё імя Харрысон. У мяне ёсць малодшы брат Макс. Спадзяюся, вы гэта прачытаеце. Добрага дня! Ветлівы хлопчык. Таксама Харрысон напісаў свой адрас, і ўся сям'я адправілася на пляж, каб кінуць бутэльку ў мора. І што было потым? Уявіце, 23 верасня праз 8 месяцаў хлопчык нечакана атрымаў паштоўку Сент-Люсіі, дзяржавы ў Карыбскім моры. Ого! Атрымліваецца, бутэлька з пасланнем пераадолела 6,5 кіламетраў. Якая вялікая адлегласць. Каб яе праляцець на самалёце, спатрэбіцца прыблізна 7,5 гадзін. Які доўгі шлях! А што было напісана на паштоўцы, якую хлопчык атрымаў у адказ? Я знайшоў тваё пасланне, калі рыбачыў са сваім бацькам. Бутэлька патрапіла ў сеткі, падобна на тыя, што на малюнку. У нас быў выдатны дзень. Дзякуй, спадзяюся, у цябе таксама. Неверагодная гісторыя. Пасланне вылавіў таксама ветлівы хлопчык, толькі на другім канцы свету. І даслаў прыгожую паштоўку з відам свайго горада ў адказ. Ну, цяпер вы зразумелі, навошта нам трэба пайсці на раку. Кася, адправіць пасланне незнаёмаму сябру можна і іншымі спосабамі. Бо рака хутка пакрыецца лёдам, і адправіць пасланне будзе немагчыма. А якім іншым спосабам? Я што-небудзь прыдумаю. Вось і думай, разумнік, толькі не вельмі доўга, бо я хачу наладзіць сувязь з сябрам на другім канцы свету. Мы з ім будзем перапісвацца, абмяркоўваць, каму якія мульцікі больш падабаюцца. Касечка, мы ўсё зразумелі. Ты расказала вельмі цікавую гісторыю. Таму выбірай для нас і гледачоў мультфільм. А я ўжо выбрала. Глядзім, сябры. Сябры, ведаеце, чаго мне восенню і зімой не хапае? Чаго? Дакладней каго? Я сумую без птушак. Іх так мала засталося, а большасць зараз у вырыі. Кася, дазволь мне прагнаць твой сум. І як ты гэта зробіш? Пакажу невялікі фільм пра вельмі прыгожых і велічных птушак, самых вялікіх вадаплаўных у Еўропе. І гэтых птушак можна сустрэць у Беларусі? Менавіта так. Думаю, ты гаворыш пра лебедзяў. Так, Лесік? Здагадалася. О,
мне гэтыя птушкі вельмі падабаюцца, але і яны зараз у вырыі. Кася, я з задавальненнем адкажу на твоё пытанне і раскажу яшчэ шмат цікавага пра лебедзяў. Здорово, Лесик. Давай поглядим зараз твой фильм и познакомимся с птушками ближей. О, чуете? Лебеди уже вітаюцца з намі. Поўная назва птушак, за якімі мы зараз назіраем, лебедзі-клікуны. І за што іх так назвалі? Менавіта за тыя гукі, якія мы пачулі. Сапраўды, яны ляцяць і быццам кагосьці клічуць. Між іншым, лебедь – птушка царская і нават каралеўская. Ты маеш на ўвазе, што яны выглядаюць па-каралеўску? Справа не толькі ў выглядзе. Напрыклад, у Англіі з 1186 года усе лебедзі, што жылі свабодна, належалі манарху па законе. Ого! І толькі з 15 стагоддзя трымаць у сябе гэтых птушак дазволілі яшчэ некаторым вельмі багатым людзям. Лебедзяў тады пазначалі спецыяльнымі кольцамі, якія паказвалі, што ў птушак ёсць гаспадары. Добра, што зараз так не робяць. І літаральна ўсе могуць атрымліваць асалоду ад назірання за лебедзямі. Дарэчы, Лесік, я аднойчы бачыла гэтых птушак зімой. Яны што, не змаглі ўляцець на поўдзень? Звычайна не ляцяць на зімоўку клікуны са Скандынавіі, Белага і Балтыйскага мораў. Таксама лебедзі застаюцца зімаваць на тых вадаёмах Еўразіі, якія не цалкам замярзаюць. Здорова! Значыць, у нас можна любавацца птушкамі круглы год. Можна, але блізка ўбачыць клікуноў даволі складана. Яны асцярожныя птушкі, трымаюцца на шырокіх водных прасторах, далей ад берагоў. Значыць, нам сёння пашанцавала! Мы ўбачылі птушак вельмі блізка. Дякую, Лесик. Сустрэча з лебедзямі была такая маляўнічая. І ты, разумнік, заслуговаеш адпачынак. Сядай утульненька, а я ўключу табе і гледачам чарговы мультфільм. Дзякуй, Кася. Сябры, прабачце, але мне трэба бегчы. Чаму? Куды? Сёння на заняткі да нас прыйдзе новенькая дзяўчынка. Настаўніца папярэдзіла. І навошта ты бяжыш так рана, Кася? Хочаш перша яе ўбачыць? Не проста ўбачыць, я хачу ёй дапамагчы. Пазнаёмімся, пакажу, дзе ў нас што знаходзіцца, а потым прадстаўлю яе ўсім дзецям. Хочаш, каб новенькай дзяўчынцы было не так страшна першы раз у незнаёмых абставінах? Здорово! Кася, я рады, што ты такая чулая і добрая, але ў нас застаўся яшчэ адзін мульцік. Мульцік, гэта здорова, але дапамога важней. Так што глядзіце без мяне, а я пабегла. Да сустрэчы! Сябры, Кася падае усім цудоўны прыклад. Калі ў ваш клас ці ў групу прыйшоў новенькі, дапамажыце яму асвоіцца. Зрабіце як Кася, і, магчыма, у вас з'явіцца яшчэ адзін надзейны сябар. А зараз самы час уключаць гледачам чарговы мультфільм. Мы ж, Кася, абяцалі. А зараз трэба развітвацца. На жаль, час нашай праграмы выйшаў. Але наперадзе нас чакае цудоўны дзень. Сябры, правядзіце яго карысна. Цікава і весела. А зараз давайце дамовімся пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку!